Вітанки, вітанки. Ці пайшло. Бачу, ватафака сьогодні стримить. І я бачу, я сьогодні стримлю. Вау. Як мені чутно. Здається, нормальово. Яшчэ нам трэба, вядома, зазірнуць у TikTok. TikTok, не дуры мне галаву. TikTok, лайв. О, я себе бачу. І я бачу, що я стрімлю прэй. Шикольно. Панатыкаю собі падабаючых трошки. Нормалёва. Гэта можна закрываць. Зноўку залазіць на Twitch. У Twitch пакуль што ціха. Ну, гэта і насамрэч не дзіўна, таму што гульня ні халера не хайповая. Яна пра стэлс, яна пра атмасферу, яна пра імерсіў падарожжа, ўсё як я люблю. Таму не здзіўлюся, калі увогуле яе глядзець не будуць, але я мушу яе прайсці, я мушу яе стрыміць, таму што гэта лічыцца адзін з найлепшых імерсіў сімаў увогуле. Не проста добры, а адзін з найлепшых. Таму я абавязкова мушу яе пагулькацца. На ўсялякі выпадак зробім у тым ліку пасты ў соцсетках, пакуль людзі падыходзяць. Так, трэба неяк гучна распавесці пра яе. Давайте напішам: сёння пачынаю праходзіць. Халера, а можна мне беларускай напісаў лацінкай? Сёння пачынаем праходзіць легендарную, вітанкі Рыгана, гульню пра мімікаў іншапланецян. Прэй. Гэта сапраўды легендарная гульня, таму што гэтыя самыя жэўжыкі, тыя ж самыя, якія рабілі Dishonored, яны моцна намагаліся зрабіць сапраўды файны імерсіў сім, і ў іх нават трошки атрымалася, што мушу адзначыць. Гэта імерсіў сім усё яшчэ мяне не задавальняе, але атрымалася няблага. Я калісьці даўно пачынаў праходзіць, але чамусьці ось у мяне яно не дапрайшлося ў пэўны час, штосьці ў жыцці здарылася, таму ось так. Тым не менш, зараз мы пачнем, і гэта будзе дуже добра. I don't wanna be buried in pet cemetery. Так. Адзін з найлепшых сусветна вызнаных імерсіў сімаў. Вітанкі, Фейтман Дрейк. Я мушу яго
прайсці. Зазірайце на стрым. Пачынаем зараз. Калічнік. Вітанкі, Іль Паўлік. Дзякую, што зазірнулі. Мы зараз яшчэ дадамо спасылачку. Закінем гэтае ось, гэты надпіс у Twitter. У Blue Sky. І у Мастодонт. Вітанкі, вітанкі. Іль Паўлік, не паспеў паглядзець відэа, я ж табе кажу. У мяне у выхадныя заўжды лютата. Сёння былі, учора былі заняткі, сёння былі таксама вучоба. Сёння ў дзень у нас быў стрым. І вось зараз я прыбраўся кватэры і дабраўся да свайго стрыму. Всё будзе пагледжана, але ў буднія дні. Ты ведаеш, як гэта кажуць? На працягу 10 працоўных дзён мы разглядзім ваш заварот. Так, пачнем, дарэчы, новую гульню. Як мы будзем праходзіць? Мы будзем праходзіць на нармале. І з трошки сурвайвал модам. Быў стрымы, ты мяне не паклікаў. Так я не стрыміў, гэта стрыміў вершнік. Ён стрыміў, як я, Міхась і Ватафака намагаліся у яго пак сваёй гульні. Там хутчэй за ўсё застаўся запіс. Так, што мы тут? Няхай псуецца зброя, гэта можна пакінуць. Няхай у нас будуць дадатковыя цікавыя траўмы. І няхай будзе пашкоджанне нашага касцюму, каб у нас скончываўся кісларод. Мне падабаецца. Панеслася. Ну, вядома, на экране мне было б прыемней глядзець на дзяўчыну, але фішка ў тым, што мы сябе амаль што ніколі бачыць не будзем, таму буду мужиком. Все, пачынаецца. Гульня супер атмасферная. Вітанкі, Яська. Супер цікавая, супер прапрацаваная. Таму мусіць быць добра. Штосьці зялёнае. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. Мы ў будучыні. Мы прачынаемся ў сваёй кватэры. Тут усё да халеры прыгожанька, футурыстычна. Hey, Morgan, wake up. You're burning daylight. You sent a helicopter to pick you up. It's just a few tests. Don't forget to wear your suit. See you soon. Oh, listen, really great you decided to come on board. We're gonna shake things up, Morgan. Like old times. Гэта быў наш брацельнік. І брацельнік кліча нас на пэўныя навуковыя тэсты. Вітанкі, вітанкі, Беляш. Ухваляю. Я яе раней не стрыміў, не. Але шмат разоў абяцаў, што я буду яе праходзіць. Гульня суперфайная, суперимерсивная. Вось ёсць у нас подушки. Оба!
Подушками можна кідацца. Ёсць у нас кантролер. Можна шваркнуць яго об сцяну. Возьмем вазу. Кинем об зямлю. Яна занадта цяжкая, на жаль. Шмат чаго можна пачытаць, але з чытаннем у нас, вядома, будуць праблемы, бо вы ведаеце мой узровень ангельскага. Яго дакладна хопіць, каб прайсці гульню, але абсалютна не хопіць, каб чытаць лор, на жаль. Халера, занадта лёгкі. Лёгкае крэсла. О, дзякую. Выпрастаўся. О! Карацей. О, дзякую за ваду. Мы з'яўляемся чальцамі пэўнай навуковай сям'і. Вось нам зараз тэлефанаў наш брательнік. Ён прыслаў да нас у наш пентхаус верталёт. Мы зараз у яго сядзем і паляцім да халеры гэтыя самыя лабараторыі, дзе над намі будуць рабіць усялякія эксперыменты. Трошки памыемся. На жаль, люстэркі не працуюць, хоч насамрэч у нас налады амаль што максімальныя, таму што я зноў ж такі карыстаюся воблачным геймінгам. Ну добра. А мяне гэтая гульня ўжо даўно кліча. Я яе прайшоў свой час прыблізна на палову. А зараз на стрымах мы, як і сталкера, як і шмат што іншае, пройдзем цалкам. Як вы бачыце, тут да халеры чаго можна лутаць, да халеры з чым можна ўзаемадзейнічаць. Так, Эль-Паўлік, лікуйся, ачуняць табе хуценька. Мы пойдзем у лабараторыі. Вы бачылі маё праходжанне сталкеру, вы ведаеце, я люблю лабараторыі. Усялякія дзіўныя, незвычайныя лабараторыі, дзе адразу пачынаецца натуральная лухта. Тут, дарэчы, у нас ёсць наш кампухтар. У нас ёсць мэйлы, дзе нам нагадваюць, што менавіта сёння нам трэба у лабараторыю. У тым ліку наш брацельнік і туды таксама напісаў. Прыгоженька. Вітанкі, вітанкі. Heard there's a chopper on the roof. Патрыцыя. Must be for you. Вось так табе будзе прасцей. Нам распавядаюць, як тут працуе перасоўванне. Перасоўванне нам спатрэбіцца. Таму што, нагадваю, гэта гульня ад тых жа жэўжыкаў, якія распрацоўвалі Dishonored, які мы праходзілі надойчы. Тут у адрозненне ад Dishonored ёсць, вось вы бачыце, стаміна, то бок бегчы бясконца не атрымаецца. Так, а дзе тут уваход? Здаецца, з іншага боку. Ляцім у лабараторыю, вы паглядзіце на наш гелікаптэр. Вы паглядзіце, якая гэта элітарная халера. Mr. Yu, please make yourself comfortable and we'll be on our way. Transtar facility is just a short hop. Мы бачым Т3. 78 degrees. Нам Clear skies all the распавядаюць, way. што гэтую гульню распрацоўвала Bethesda. Глядзіце, якая наўкол прыгажосць. That's a Arcane nice view on the bay Studio. there.
Тут, до речі, ну, то бок, калі здарыцца тое, що мусіць здарыцца, я вам нагадаю. Пакуль што можна проста уважліва глядзець на тое, що адбываецца наўкол. Прэй. Гэта нібыта працяг адной гульнявой серыі, то бок ёсць старая гульня Прэй. Але яны амаль што ніяк не Here we are, Mr. пераклікаюцца. Yu. Mind the glass on the way out. Good luck to you. Дзякую, дзякую. Прыгоженька. Дзень добры, дзень добры. Hello, Dr. Yu. I'm a Sybil 495 science class operator. Бачыце, як і развіўся Boston Dynamics у будучым. Цяпер гэта зусім іншая халера. You have a 9 a.m. appointment in the testing facility. Please confirm. Так. Мы прыехалі на тэсты навуковыя. Тут даволі доўгі ўступ. Увогуле гульня нікуды не спяшаецца, яна моцна разганяецца. Finally. Таму рыхтуемся глядзець. Цікавыя. Вітанкі, брацельнік. Hey, you don't look terrible in a TranStar uniform. How's your eye? Still red? I know the test might seem a little unconventional, but it's a Yu family tradition. Breaking convention is in our blood. Once you start the test, just do whatever comes natural. Don't overthink it. Dr. Bellamy's going to walk you through the process. You're in good hands. Окей. We'll be in orbit next week. I promise. Mr. Yu, they're ready for your brother in room A. Right. Listen, just be yourself. I'll see you after. Окей. Зараз нас будуць даставаць. І гэта ў тым ліку будзе як туторыял, як пачатак гульні. I'm Dr. Bellamy. Вітанкі, Looks like we вітанкі. have some tests to run through today. Probably not the kind of thing you're used to, I imagine, but trust me, you're going to do fantastic. All good? Great. Let's begin. For this first test, I'd like you to remove the boxes from the red circle as quickly as you can. Just go with your gut. Okay? Окей. Wonderful. Press the red button when you're ready. Дуже складаний тест. Wonderful. That's... You're absolutely fine. Let's move on to room B then. Dzień dobry. Okay, Morgan, listen carefully. I'd like you to do your best to hide in this room. Take your time, relax, think it over. No, I'm kidding. You only have 9 seconds. Hit the red button when you're ready to start. Аргана, спойлеры мы сапраўды не проведзем. Так, мы ціснем гэтую кнопку і хаваемся. Вось дзе тут можна схавацца. Вядома, за крэслам. Халера нас бачыць. Look. Is he? He's hiding behind the chair. Any synaptic register? At all? No? No, that's fine. Sorry, let's keep things moving, Morgan. Мы сховались. See, you're doing marvelous. All right. Here we go. For this test, please press the blue button across the room as quickly as you can in the most natural, intuitive way possible, without thinking. Just go for it. Press the red button when you're ready. О, I'm sorry, can someone please explain to me what's happening?
Simmons? I installed exactly what Tina brought down. Did you double check? Speaker's still on. I apologize, Morgan. We're having some trouble with the equipment. Not your fault. You're doing fabulous, actually. One last room. Let's step into D. Щось іде не так. А все добре. Окей. Can someone get me a cup of coffee? I would appreciate it. Thank you. Okay, Morgan. Have a seat at the table for me, please. Wonderful job. Take a look at the screen in front of you. I'm going to show you a series of questions. Pick the answer that makes the most sense to you. Press start on the screen when you're ready. А я, до речі, параю вам поглядзець Whenever you're ready, Morgan. на гэтую каву. Без спойлераў. Плануем вакацыі. Ці ў знаёмае месца пойдзем, ці ў штосьці новае. Ну, вядома, у знаёмае. Good. Looks like you've got the hang of it. Keep going. Як я буду адчуваць сябе, калі праз мяне здарыцца смерць? А, пачакайце, ці... Ну, мой ангельскі. Всё ж таки мой ўзровень ангельскага. А, смяротны прысуд. Во, сапраўды. Ну... Спокойно. Ooh, that's heavy stuff. Цягнік. А, ну, класічная гэтая праблема. 5 чалавек ці 1. Good. Next. Усё падпаліць. Чакай, Аргана, яшчэ трошкі засталася. Almost done. Спыніць трэйн сабою. Дарэчы, зноўку у нас ёсць магчымасць тоўстага чалавека. Well done. Well done. We're nearly through it. For this next part, I'm going to display an image. I want you to take a good look at it. Вы In бачылі? a moment, I'm going to ask you what... is my coffee? It's empty. О! Нас таксама траванулі. Ну, тесты ў науковых лабараторыях заўжды цікавыя. Alex, Simmons? Але тут все пайшло не так. we have a problem. What about Morgan? He's alive, sedated. Clean it up. I'm on my way. Got it. Марко Сімонс, треба його запам'ятати. Good morning, Morgan. Today is Monday, March 15th, 2032. І ми прачынаемся. Сёння той же самы дзень. Штосьці пайшло не так. Вунь тая вежа, куды мы лёталі. Транстар. Выйсці туды мы не можам, але нам цяпер ніхто не тэлефануе. Сёння ўсё пайшло неяк не так. Зноўку залутаемся, таму што мы ў мінулы раз залуталіся. А ў нас усё забралі. Ля, зачынена.
Дзіўна, ёсць адрозненні. Энтмен. З мясцовай, так бы мовіць, фаунай мы яшчэ пазнаёмімся дужа блізка. Халера. Окей, апранаемся. Щось дзіўнае чуваць навкол. І тут халера цёмна. Ля, ліхтарик у нас на М. Даволі нязручна. Праходу тут няма. Патрыцыя у нас мёртвая. І мы ў яе бярэм ключ. Hello, Morgan. It's time we spoke. My code name is January. You're not dreaming. What happened yesterday was real. If you want to know what's going on, first, you need to get out of your apartment building. You're not safe. Нам патэлефанаваў Жэўжык і распавёў, што тое, што мы толькі што бачылі, яно было на самай справе. Опа-на! Опа-на! А ўсё ж тут несапраўднае, акром таго, што мы бачылі учора. І гэта адзін з найцікавейшых момантаў у гульні, таму што мы дазнаемся, што ўсё тое нешматлікае, што мы толькі што бачылі, падман. Увесь гэты час мы былі ў лабараторыі. Good. You're in the simulation lab. Now get to the exit. I'll keep in contact. Все гэта былі экраны, абсалютна ўсё. Нават у тым ліку гелікаптэр. Мы зараз да яго дойдзем. І пачынаецца, ну, фактычна ўжо пачынаецца адкрыты сусвет. Напрыклад, вось мы заходзім у першы ж пакойчык, што мы бачым? Па-першае, мы бачым крэсла, на якім нас тэставалі. Delivery to, бла-бла-бла. Марка Сіменс, той самы Марка Сіменс. Акром гэтага у нас тут ёсць сейф зачынены. Сейф-код. Тут быў калісьці напісаны, але яго сцёрлі. Магчыма, дарэчы, тутака у нас будзе пароль ад гэтага сейфу. Давайте паглядзім. Password protection. Ну, гэта фактычна зараз быў жарт, таму што мы знялі клейкую паперачку з кодам з кампухтара, у якім дасылалі нам паведамленне аб тым, што гэтак рабіць нельга. Так. Гэта пісьмо ад нашага брацельніка. Тэсты дрэнныя. Ой, халера. Коду тут, на жаль, няма. У нас у будучым будзе магчымасць ламаць сейфы, ламаць коды, але пакуль што і гэткай магчымасці няма. І ну, ось тут, а як можна дазнацца, якія тут былі лічбы? 4, 1, 6, 8 няхай будзе. Не, тут 4 лічбы. 1, 6, 8. Давай паспрабуем. 4, 1, 6, 8. Не. 4, 1, 6, 2. Не. А як адсюль адліпнуць? Вось так. Ну, вось глядзіце, у нас тут ёсць рамачка такая.
А ў цэнтры гэтай рамачкі вось 1,6 нібыта дакладна. Гэта выглядае дрэнна. 4,168 я спрабаваў, да. І яно не пасуе. Чатыры, 1. А можа гэта 7. Такое дрэннае. Не. Так, трэба прызвычайвацца да кіравання. Тут мы значна менш элегантныя, вытанчаныя ў параўнанні з Корва, за якога гулялі надоечы. Тым не менш, мы дастаткова фізічна развітыя. Што гэта было? А! Я яшчэ аднаго чую. Гэтыя мімікі, якія зладзілі інцыдэнт, яны ўсё яшчэ побач. Так, ліхтарык. Да гульні, дарэчы, ёсць некаторыя прэтэнзіі. Напрыклад, праз тое, што ў нас даволі вялікі моцны інтэрактыўны сусвет, яна цяжкая. У мяне гэты GeForce Now Ultimate, то бок максімальна прамацаваныя магчымасці. Ля, глядзіце, там штосьці варушыцца. Гэта тое самае месца, дзе нас тэставалі, бачыце? Тыя самыя пакойчыкі. І там вось у гэтым пакойчыку ў сярэдзіне хтосьці схованы. І нягледзячы на тое, што відэакартка топавая, нам тлумачыць, якая карыстацца, нягледзячы на гэта, гульня ідзе даволі цяжка. Гэта той самы ліфт, дзе мы каталіся. Гэта той самы гелікаптэр, да якога мы выходзілі, які нібыта ляцеў. Там на экранах мы таксама бачылі, што нібыта горад наўкол. Потым ён сюда ж сядаў. Мы з яго выходзілі, заходзілі зноўку ў гэтыя дзверы, дзе лабараторыя змянялась на наше жытло. То бок наадварот. Жесть. Тут мы бачым працэс ператварэння, як яно туды-сюды выязджае. Каб мы маглі зблытаць, каб у нас стваралася адчуванне, што мы зазірнулі ў іншае месца, а не ў тое ж самае, дзе былі раней. Так, там все яшчэ штосьці варушыцца. Ці працуюць тут хуткія захоўванні? Працуюць. Як ж яно гучыць непрыемна. Во, адрамантавалі. То бок літаральна вось тут на кампе хтосьці націскае, і яно змяняецца. Вось. Scene Selection, то бок мы абіраем, што менавіта тут будзе. Вось так вось. Опа! І лабараторыя ператвараецца на дах кватэры. Кайфова. Сіні экран смерці. Так, ну добра, пабавіліся, трэба ўжо ісці разбірацца з жэўжыкамі. Біць ключом вытрачае нашу энергію.
ectoplasmas. Everyone calls them mimics. Be careful what you pick up. І адзін з асноўных ворагаў у нас тут мімікі. То бок маленькія невелічкія жэўжыкі, якія могуць ператварацца на амаль што заўгодна. Яны даволі слабыя з аднаго боку, з іншага боку яны могуць ператварацца на што заўгодна, хавацца дзе заўгодна і атакаваць у максімальна непрыемны таймінг. Тут распавядаюць пра нашыя паводзіны, што яны ні халеры нечаканыя. Alex. Simmons, what's going on? We have a problem. What about Morgan? He's alive, sedated. Гэта тое, што мы чулі, I'm on my way. калі Got it. вырубіліся. Глядзім зверху на тое месца, дзе мы жылі, дзе мы прачыналіся. Двойчы толькі за сёння, а хутчэй за ўсё нашмат большую колькасць разоў. Вось там мы былі. Гелікаптер. Шо, дзе? Пакуль што у нас даволі паспяхова атрымліваецца хлупашыць, але на гэта не варта купляцца, таму што вы бачылі? Вы, халера, бачылі? Філіжанка, па-першае, рухалася, па-другое, паляцела кудысьці наверх. Не, гэта сапраўдная філіжанка. А куды знікла несапраўдная? З часам гэтыя жэўжыкі будуць рабіцца ўсё больш небяспечнымі. О, дарэчы, вітанкі. І, адпаведна, параноіць, заходзячы ў кожны новы пакойчык, мы будзем ўсё больш і больш. Так, усялякае, што можна збіраць, нам трэба збіраць, таму што ў гэтай гульні ёсць у тым ліку крафт. Нам трэба будзе займацца вырабніцтвам усялякага. Ля, не атрымалася. Тут така няма чорнага рынку, які можна закупіцца. Усё трэба рабіць самому. Таму што спойлеры. Жывых чалавек тут амаль што не засталося. Я ось не памятаю, ці ёсць яны ўвогуле. Здаецца, не засталося зусім. Дзе мы менавіта, мы зараз даведаемся. І ўсе людзі, здаецца, тут ужо памерлі. Так, можна ось тут така пашвэндацца, толькі я не ўпэўнены, што ў гэтым ёсць сэнс. Ну, чыста паглядзець, як яно працуе. Скатыняка філіжанка! Як вы бачыце, у ворагаў ёсць узровень увагі. То бок тутака можна ладзіць стэлс. Але, вядома, стэлс супраць іншапланецян — гэта даволі такая сумнеўная халера. Так, ён нас амаль што згубіў.
Халера, зноўку заўважыў. Ну слухай, саскоквай. Давай лепш ты да мяне, чым я да цябе. Скотыняка. А! Ау! У связи з тым, што мы гуляем не на простым узроўні, ну, то бок мы гуляем на сярэднім узроўні складанасці, але з survival модам. У гэтым модзе у тым ліку падключаны ўсялякія траўмы. То бок мы траўмаваліся, у нас вось зламаныя косткі. Гэта нельга будзе вылікаваць проста. Для гэтага трэба будзе звярнуцца ў спецыяльную установу. О! І калі я бягу, у мяне... Чуеце, гэта мае косткі. Так. Паспрабуем, як тут паглядзім, ці працуе хуткія загрузкі. Simmons, what's going on? Працуюць. We have a problem. What about Morgan? He's alive. Sedated. Clean it up. I'm on my way. Got it. Карацей, з гэтым трэба асцярожней. Будзем маць на ўвазе. Статус. О, глядзіце, калі мы занадта хутка рухаемся, у нас таксама змяняецца статус. У тым сэнсе, што мы вось раздратованыя трошкі. Паскораная. Хе-хе. Скотыняка. Паскораное дыханне, хутчэй за ўсё. Так. Палуталіся. І ідзем далей. Цяпер не падаем з вышыні, таму што проста адхіліцца ў гэтым выпадку не атрымаецца. Будзем ведаць. А, вось гэта быў апошні жывы чалавек на станцыі. І мы бачым, як гэта працуе. У тым сэнсе, што яны гэткім чынам размнажаюцца. Быў адзін, а зараз іх тут бегае 4. Я, шчыра кажучы, гэтага не памятаў. Ну і цяпер тут цыкатна хадзіць. Цяпер усё, што парнае, яно выглядае падазрона, таму што мімік мог падбегчы вось да гэтага скапіяваць і ператварыцца у 100 з бялізны. Гэта, здаецца, сапраўднае. Так, новы тэст-план. Пра гэта і ранак. Дата. Мы будзем аглядаць кампухтары, але ў першую чаргу шукаючы коды. Магнітафоны парныя дзе? А, не, ну гэткія занадта буйны. У гэткае мімік хутчэй за ўсё не ператворыцца. Але вы бачылі, сюды пабегла 10, 3 ці 4 мімікі.
І нам распавядаюць, што гуляць можна як заўгодна. Ну, гэта, як я казаў. У нас тут смачны, добра прапрацаваны імерсіў сім з велічэзнай колькасцю усялякіх розных варыяцый. То бок вось у гэтыя зачыненыя дзверы, яны відавочна зачыненыя, таму што чырвоны замочак бачым. У іх можна прайсці шмат якім чынам, напрыклад. Так, тут да халеры. О, папаўся. Я бачыў цябе, бачыў. Хух. Двоих забілі. О, дарэчы, знайшлі картку. Гэта вось нашы адказы. Daily тест. Але мы тут, вядома, все будзем даследаваць, просто каб палутацца, калі што. Тут у нас ёсць некаторыя часткі мімікаў, якія мы пакуль што не можам забраць. Таму што ў нас тут насамрэч прамацоўка дужа прапрацаваная. Ось сюды нам трэба чып для некрапсіі. То бок зараз паглядзім, як гэта выглядае. Гэта нашыя нататкі, імейлы, аўдыялогі, ключы, даследаванні. Інвентар. Інвентар, дарэчы, абмежаваны. Напхаць усяго сюды відавочна не атрымаецца, таму рана ці позна... Ну, ось. Тое, што смецце, якое нам можна будзе перапрацаваць, яно пазначана шэрым. Тое, што можна будзе выкарыстаць, яно зялёненькае. І вось што я казаў. Гэта ў нас чыпы. Пакуль што ў нас ні халеры няма. І гэта таксама чыпы. Пакуль што ў нас нічога няма фактычна. Гульня яшчэ нават не пачалася. Але трэба памятаць, што ў нас яшчэ два мімікі. Якія прыгожанькія плакаты. Ля, я хачу сабе на стол вось гэткую халеру, паглядзіце. Вось нам кажуць, што у тым ліку можна ламануць. Але для гэтага нам трэба прамацаваць хакінг. Што, вядома, мы пакуль што не можам зрабіць. Ну, 2 крэсла, гэта ты спаліўся занадта, хлопча. Занадта. Фонтанчик воды попить. Теперь усе філіжанкі мы будем разбивать просто на усялякі выпадок. Просто на всялякі выпадок. Ага. Окей. Мы знайшлі картку. 2 паперы. Ну, папера таксама занадта буйная. Вы бачыце гэтую халеру? Тут ёсць не толькі мімікі, тут яшчэ і фантомы. То бок прыблізна з чалавечага памера жэўжык. Ні халеры не проста, і у іх ёсць шмат якія розныя варыяцыі. А нам пакуль што яго нават забіць няма чым. Keep moving. Keep moving гэта для слабакоў. Я люблю стелс.
Ляў, паглядзіце. Эў. Яшчэ адна амаль што фірменная рэч у гэтай гульні. Гэта ў нас гармата, як лепей сказаць, пенагармата? Пенагармата будзем называць. Карацей, гармата, якая фактычна лупіць пенай. Гэтая пена, калі мы яе выпускаем, яна на штосьці прыляпляецца і застывае. З дапамогай гэтага можна, напрыклад, залазіць кудысьці высока, ці блакаваць ворага, ці можна запэцкаць ворага, каб ён застыў. Вось мы толькі што бачылі, што мімік ён быў застыўшы, калі б мы паспелі яго разбіць, ён бы проста разбіўся, нібы шкляны. То бок дужа карысная рэч насамрэч. І мімік халера збег. Вось гэтая пена. Скатыняка. Во, цяпер у нас набойчыкаў хопіць. Пераключаемся на... О, яшчэ адзін пабег. Яшчэ два. І плюс фантом там бегае. Божухна, як непрыемна. Карыстацца пенай бойцы дастаткова складана, таму што трэба спачатку запэцкаць, потым пераключыцца на ключ і залупашыць. Ты здзекуешся, Олексій? Ты паглядзі, што там робіцца. Не думай аб дрэнным, ага. Я памятаю, што падчас першага праходжання я з дапамогай пены залез вонь туды, на другі паверх, абышоўшы ўсё гэтае. Давайте паспрабуем і зараз таксама гэтак зрабіць. Хоткей забіць на зброю? Не, вядома, што хоткей тут працуюць. Просто ўсё адно. Калі ты панікуеш, табе трошкі не да таго. Вось як бачыце, на гэтыя пупырышкі лёгка можна абапірацца. І з іх можна зрабіць сабе ось такія амаль што сапраўдныя сходы. Але калі мы раптам гахнемся з гэтай вышыні, будзе непрыемна. Так, трэба асцярожней будаваць. Яшчэ і не бачна ні халеры. О, вось так будзе лепш. Ага, лепш. Цяпер зусім не залазіцца. Так. Спокойно. Оп, залезли. Вось ужо бачым другі паверх. Q папярэдняя зброя? Не, тут же ж гэты самы стелс. Тудема-сюдема галавой, бач, адхіляем, каб можна было выглядаць з-за кута. Так. Амаль што долезли. Оба. Долезли. І вось гэткім чынам можна вырашаць шмат якія праблемы ў гэтай гульні. Просто скарыстаўшыся смекалачкай. Дадж в сэнсе.
О, тут зум ёсць. Я ўжо і забыўся. Ну, на гэтую кнопку у нас будзе візар. Гэта трошки іншая гісторыя. Давайте паклацаем на всялякія кнопкі, каб паглядзець функцыянал. А, на таб. На таб папярэдняя зброя. Shift, Ctrl. Ну, здаецца, больш нічого цікавага. Так, не, так распрацоўшчыкі распрацоўвалі, тэстары тэставалі, у тым ліку тое, што мы пойдзем нестандартнымі шляхамі. Тут уся гульня пра тое, што мы будзем ісці нейкім дзіўным чынам, таму што гэта Immersive Sim. Вось калі б у нас тут была снайперка. Эх. Дарэчы, у гэтай гульні, здаецца, няма снайперкі. Ну, скатыняка поўзае. Лутаемся. Ага. Fabrication. Сюды можна прайсці, але трэба код. У нас, вядома, коду пакуль што няма. Там у нас 2 міміка і фантом. Туды лезці дакладна не трэба. Насамрэч, вядома, іх можна злупашыць, але мы вытрацім гэтак шмат ХП. А у нас тут не просто вытрачаецца ХП. Я нагадаю, што мы гуляем з survival модам, то бок, калі нас моцна паб'юць, гэта будзе не просто пашкоджанне ХП, гэта будзе яшчэ траўма. То есть вось мы надоечы зваліліся з нейкага даху шклянога і зламалі сабе нагу і не маглі бегаць. Опа-на. А гэта што? Станган. А, ну гэта электрашок, каб вырубаць. Часова вырубаем, карацей. І таксама трэба будзе паспрабаваць на чымсьці электрычным у сэнсе гэта самага. Якіх-небудзь кампухтараў, таму што яно тут можа працаваць у тым ліку гэткім чынам. Так, тут нічога. Як у Dishonored можна залазіць пад сталы. Ну не пад гэты. Але агулам можна залазіць, каб больш паспяхова хавацца. Вось так вось. Хоба. Нас яшчэ менш бачна. Так. Давайте захаваемся. Там, дарэчы, мімік ходзіць, якога мы пазначылі з дапамогай нашага візара. Я, дарэчы, не ведаў, што іх можна менавіта пазначаць. І потым гэтая пазнака застаецца. Калі мы зробім ось так. Не. А. Не адчыніўся, не? Халера, не адчыніўся. Але, ну, нейкае ўздзеянне было, дарэчы, вы бачылі? І тут ужо нам паказваюць, што можна ламануць і трэба хакінг другога ўзроўню. Цікава, ну, то бок гэта ўжо атрымліваецца контент для New Game Plus, таму што зараз на самым пачатку у нас літаральна няма ніякіх чыпаў. І зрабіць хакінг мы ніяк не можам. Але на New Game Plus, захаваўшы ўсю прамацоўку, магчыма, гэта было б нават цікава. Трэба будзе, калі скончым праходжанне, яшчэ трошкі паспрабаваць на New Game Plus. Так, тут, дарэчы, ні халер няма.
ходзім у іншым напрамку. Адтуль мы прыйшлі. Хутчэй за ўсё нам трэба будзе зараз спускацца да халера мімікаў. Але цяпер мы будзем спускацца ўжо не з пустымі рукамі, а з літаральна пісталетам. Ну так. Тазерам. Але гэта ну таксама пісталет. Сыкатна насамрэч. Менавіта таму, што там не толькі мімік, а яшчэ і халера фантом. А, пачакай. Мы можам вось туды залезці, глядзіце. У будку міліцыянераў. Опа-на! Туташні нябожчык нам перадаў трошкі набойчыкаў. Morgan, there, in the foyer. Grab the neuromod you see in the display case. Normally it's a fake, but I swapped in a real one for you. The neuromods are critical. You won't survive without using them to install new aptitudes. I've already updated your transcribe with the list you requested. Take a look. Жэўжык, які нам дапамагае, дужа няпросты. Таму што ён вось сказаў, што вось там стэндавы нейрамод, ён звычайна фейкавы, але ён, каб дапамагчы нам, змяніў яго на сапраўдны. І мы яго зараз здабудзем. Але ж халера, адкуль яго гэткія магчымасці? Так, дарэчы, ніякага люка зверху, каб пралезці ў будку міліцыянераў мясцовых, тут така няма. Таму драбавік пакуль што адкладаецца. А ты тут адзін? Шаноўны. Давайте паспрабуем. Ля. Не атрымалася. А! Холера. Не атрымаўся стелс. Просто забили ключом. А, яшчэ адзін. Як я і казаў, гэтыя мімікі пакуль што даволі бяспечныя. А вось там тупае фантом, здаецца. Чуеце, гэта ўжо не проста трымціць, гэта літаральна тупае. А калі тупае, гэта значыць у яго дзве нагі. А не, гэта звычайны. Ля халера, куснуў. Непрыемна. Чыпхавы. Ну так вось, хапаем. Нейрамоды. Гэта навуковая распрацоўка халера, якая нам всоўвае голку ў галаву і дазваляе нам здабываць пэўныя асаблівасці. Гэта наша прамацоўка. І вы не глядзіце, што пакуль што тут... А, во. Вось тут ужо можна глядзець, колькі іх. Вы паглядзіце, колькі тут усяго можна прамацаваць. Так. Гэта у нас хакінг. Ну, я думаю, у першую чаргу трэба прамацоўваць хакінг.
Яшчэ ёсць у нас здольнасць рамантаваць усялякія рэчы, крафціць усялякія рэчы, цікава перапрацоўваць. І ёсць таксама галіна баявая. Баявая галіна нас не надта цікавіць. Спачатку возьмем хакінг. А стэлс тут няма гэткага напрамку. Стэлс у нас ёсць па змаўчанні. Смачна есці усім, хто бачыў, як мы сабе голку ў вока Improvisation has always заганяем. been your strength. You'd be dead if it wasn't. Now, let's get you to the main lobby. На кола. О, а яно ставіць гульню на паузу? Калі ставіць, то гэта даволі зручна. Гэта магло нас забіць, вядома. Ну гэта ўсё эксперыментальнае да халеры распрацоўкі. Максімальна небяспечнае. Менавіта таму спойлеры на нас рабілі ўсялякія гэтыя самыя даследаванні. О, запыхаўся. Прышпільны эфект, дарэчы. Так, дарэчы, мы можам гэта ламануць. Цяпер у нас ёсць хакінг першага ўзроўню, але ён тут асаблівы. Бляха, я забыўся. Тут хакінг ні халеры не просты. Зламаная нага, зламаную ногу мы адрамантавалі з дапамогай магіі хуткай загрузкі. Дарэчы, і хакінг мы таксама хутчэй за ўсё будзем праходзіць у тым ліку з дапамогай захоўванняў, таму што месцамі ён піпец які складаны. Трэба асцярожна прасоўвацца між сцен. А я ўжо не паспеў. І нас дзёбнула токам, дарэчы, на 10 хп. Так, давайте адліпнем, захаваемся і паспрабуем яшчэ раз. Фух. Мы здабылі апгрейд на зброю, але самой зброі у нас пакуль што няма. Так, ці ёсць тут штосьці цікавае? А тут ужо другі ўзровень, на жаль. Тут, дарэчы, бачыце, шкло асаблівае. Тут літаральна гэта самае энергетычная абарона. Дарэчы, а ці ёсць тут нейкая кнопка, якая дазваляе адчыніць дзверы? Не, здаецца, няма. А, вось кнопка. У будучым у нас будуць усялякія розныя, у тым ліку максімальна цікавыя нейрамоды. Трошки спойлераў, у нас будуць нейрамоды, у тым ліку распрацаваныя на аснове гэтых іншапланецян. І мы, у тым ліку, таксама можам быць мімікамі. То бок у будучым мы ў гэткую будку можам залезці праз вось гэтае вакента, ператварыўшыся, напрыклад, на яблык. Вось гэта будзе кайфова. Так, турэлі у Fabrication. Карацей, нам зараз зноўку трэба ісці на другі паверх. Там у нас былі некаторыя дзверы, якія былі зачыненыя. А гэта у нас пераход у іншую лакацыю, але мы яшчэ ў гэтай не скончылі. Так, тут зусім зачынена. А як па-нармальнаму на другі паверх пералезці? Так, тут у нас што? Божухна, паглядзіце, колькі
Сколько тут філіжанок. Вы ж яшчэ паслухайце, які тут эмбієнт. Як яны нагнятаюць. Дарэчы, яшчэ нябожчык бачу. У яго ёсць кветачка. Нейкі запіс. Robert? Alice, thank God. No one else is... Where are you? Hiding. I'm in the conference room. I can't... Jesus! You're still in the lab? I can't get out. There's... Where the hell is security? I don't know what's happening, but Robert, you have to get out of there. Come to the elevators. We're evacuating. Robert? Холера. Hang on. Someone's coming. Я панічна намагаўся намацаць ліхтарик. Ледзь намацаў. Яшчэ? Іх тут 2. Фішка ў тым, што нават лупіць па ўсяму нельга. Просто таму, што ў нас ёсць стаміна, і калі мы стомімся, мы больш не зможам біць. І гэта можа нас забіць літаральна. Піпец, колькі тут параноідальнасці. Кубачкі руляць. Ну так. Гэт факт. А, во. Тут ёсць фішка. У будучым мы здабудзем лялькавы арбалет. То бок літаральна лялька, якую зрабілі для дзяцей, якая шпуляе гумавымі болтамі. І гэта можна выкарыстоўваць, каб націскаць на кнопачкі. То бок вось адсюль, вось пад гэтым кутом можна патрапіць у тую кнопку і гэткім чынам адчыніць дзверь. Тут вось аж настолькі прапрацаваная гульня. Так, а ці можна сюды куды дзесьці залезці? Здаецца, нельга. Таму што, магчыма, я памыляюся, але ў гэтым пакойчыку ёсць таксама патаемны адсек. Во. Гэта ён гэткім чынам заваліўся? А, гэта туалеты. Віншую, мы знайшлі гальюны. У кожным хорары мусіць быць гальюн. Вы паглядзіце, які... Скотыняка! Ух. Кім ён быў? Я думаў, што вось гэтыя парныя. Гэта будзе мімік, але не. Вы, блин, паглядзіце, якія маднявыя гальюны. Такія трошкі рэтра. Пад паперу, ну так, так. Менавіта жах, які казаў, тут атмасфера максімальна нездаровая. Усё, як я люблю. Ля, мяне нават цей мой напужаў. Шикоўна. Так, святло, калі ласка. Нам зноўку трэба на другі паверх. Таму што, здаецца, там адна з дзвярэй была зачынена на ключ першага ўзроўню, які мы можам ламануць. Так, сюды. 4-го ўзроўні, халеры сабе.
В сэнсе. Другого ўзроўню, божухна. Я быў упэўнены, ну, магчыма, я чацвёрку з адзінкай пераблытаў. Окей, значыцца, зараз пойдзем у новую лакацыю. Як адсюль можна спусціцца бяспечна? Бяспечна не атрымаецца. Гэба. Фантом, ну, відаць, кудысьці збег, таму што тут яго ўжо няма. Мы патупалі, а ён не адгукнуўся. Ну што, пайшлі? Зараз нам, хутчэй за ўсё, прадэманструюць, дзе менавіта мы знаходзімся. Я ж яшчэ не распавядаў, дзе мы менавіта знаходзімся. Зараз вы паглядзіце, дзе менавіта мы знаходзімся. Відавочна, гэта лабараторыя. Але дзе? You made it. Ready for your first real view of the world? Хе-хе-хе. Шановныя, мы ў космасе. Гэта ось уся велічэзная лакацыя. Гэта касмічная станцыя. Аргана, ты нават сабе не ўяўляеш, якую рацыю ты маеш. Спойлеры. Гэтую ўсю станцыю ўжо захапілі іншапланецяне. І наша асноўная задача, ну, вядома, з рознымі варыяцыямі, але наша асноўная задача знішчыць гэтую станцыю так, каб гэтыя іншапланецяне не патрапілі на зямлю. Экран, кажаш. Фішка ў тым, што мы ў тым ліку будзем выходзіць у адкрыты космас. Тут... О, а яшчэ тут здараецца гэткае. Careful. You need to get to your office. I've updated your map. There's a video you need to see. У сувязі з тым, што іншапланецяне забілі ўсіх людзей, гэтая станцыя не можа сама сябе падтрымліваць і паступова развальваецца. Эгэй. Карацей, нічога добрага наперадзе нас і не чакае. Кейкарт. Attention. Station leadership has issued an alert. All personnel should report to muster stations immediately and await further instructions. Ау. Тут, здаецца, яшчэ быў мімік. А! Вы бачылі, як гэта халера скохнула? І яшчэ адзін. А, яшчэ адзін, дзе? Вось аб гэтым я казаў, то бок, як мы бачылі, з аднаго забітага чалавека атрымліваецца 4 міміка. То бок, калі мы заходзім у памяшканне, дзе кагосьці забілі, ёсць імавернасць, што нас чакае 4 міміка. Так, давайте глядзець, чым можна пахіліцца. Гэта у нас смецце, якое вось унізу мы бачым, на якія матэрыялы мы можам яго разабраць. Гэта ежа. Тут паўсюль валяецца ежа, якую можна проста есці.
Ось сапраўдныя медкіты, якія ў нас таксама дзесьці ёсць, здаецца. Во, вось гэтая. Іх лепш выкарыстоўваць у апошнюю чаргу, ну, каб на сур'ёзныя выпадкі. А проста, ходзячы, лепш хіліцца з дапамогай ежы. Вось у нас ёсць шампуньскага. О, глядзіце. Аднаўляе 1 хп і лікуе страх. Так, РПР-кіты для рамонту. Можна рамантаваць наш касцюм, можна рамантаваць зброю. Зброя, дарэчы, у нас тут ламаецца. Я паўтаруся, у нас survival мод стаіць. То бок у нас будзе ламацца зброя. Ежа. Во, медкіты сур'ёзныя на 30 хп. Гэта таксама можна зжерці. О, вы паглядзіце, яно ўжо моцна паламанае. Інтэгрыці гэта ж стан, так? Давайте паспрабуем. Не, гэта не гэтак працуе, відаць. А як цябе адрамантаваць? Агульны стан. Ну ось, гэта тое, што я казаў. Праз тое, што ў нас survival мод, у нас у тым ліку будзе псавацца зброя, і яе трэба будзе рамантаваць, але як, я яшчэ не ведаю. І у нас, бачыце, нават гэты самы наша бронекамізэлька папсавалася трошкі. Карацей, трэба быць асцярожнымі. Так, станцыя тут будзе. Божахна, вы паглядзіце, колькі крыві. Нас будуць вучыць крафту на станцыі. А, вось мы зараз ідзем у наш гэты самы, у наш асабісты пакой. І там, здаецца, будзе станцыя, дзе можна будзе разбіраць смецце на запчасткі і крафціць. 8 мімікаў будзе. Ну так, лагічна. Вы чулі? А, гэта турэль. Карацей, тут людзей фактычна ўжо няма, але застарыся турэлькі. Турэлькі усе яны, здаецца, рэагуюць толькі на мімікаў, але усе не памятаю. Давайте эксперыментаваць. Вось захаваліся. О, no alien material detected, то бок няма гэтых самых іншапланетных частак. Спойлеры, у будучым яны будуць. І ў будучым турэлі, хутчэй за ўсё, будуць не на нашым баку. Турэлі можна цягаць з сабой і выкарыстоўваць у небяспечных месцах. І гэта мы таксама будзем практыкаваць. А гэткае, здаецца, можна падпаліць. Штосьці мне не спадабаўся гэты гук. Так, глядзім, што падазронае. Дзве кабінкі адчыненыя. А дзве зачыненыя. Чыста. Чыста.
Чисто. Чисто. Хух. А, электрошокер, дакладна. Я думаў, чым зрабіць. О, слухай, сапраўды гарыць. Сапраўды гарыць. Толькі ёсць пытаннечка, а навошта я гэта зрабіў? І пастка. Ну, у гэтым выпадку пастка на нас. Таму што нам зараз сюды трэба будзе неяк прайсці. А яно тут гарыць, і яно хутчэй за ўсё не хутка дагарыць. Так. У нас там некалькі туалетных паперак, некалькі стосаў бялізны, для якой ўсё падазронае. Пінаю? Ну так, мы зараз будем рушнічкі лупашыць. Я ось, дарэчы, не памятаю, а ці могуць яны ператварацца на вось гэткія карысныя рэчы, якія мы можам захацець палутаць? А, пінаю. Падстрачнікаў даю. А! А! Адкуль? Два! Кім яны былі? А, туалетных паперак стала менш. Якія скатынякі напужалі, а? Фух. Так, касмічны ліфт. Ось я быў упэўнены, што яны тут ёсць. Яны сапраўды ёсць. А, слухай, дарэчы, трэба эксперыментаваць. Вось мы бярэм. І такія... Не атрымалася. Мы лепш ось так зробім. Не, ну гарыць якасна. Я толь усё выцекла, відаць. Окей. Ежа. Смецце. Лухта. Дужа хочацца схапіць з сабою турэль. Давайте схопім. Гэта наш будзе першы сябра на гэтай станцыі. Так, гэта якого ўзроўню? Першага. О, першага. Eradicator Auto-Turret version 0.7.6 online. Яшчэ і розныя кнопкі трэба націскаць. Так, турелька, ратуй. Давайте поднесем туды трошки далей. Яна, у адрозненне ад нас, ужо зараз можа сканаваць. Вы бачылі? Вы бачылі? Яна разваліла фантома. Але ён яе пашкодзіў. Халера! Там яшчэ адзін фантом. Жосць. Ёй троху дрэнна. Ну, тут бачна, што яны трошки вытанчаныя, такія тоненькія. Іх лёгка можна разламаць, але калі мы у будучым прамацуем рамонт, мы іх зможам рамантаваць. Так, зараз які план? Я адчыняю гэтыя дзверы.
шпуляю пенай по фантому, а ты яго дабіваеш, окей? Good morning, Talos. Breakfast is served in the cafeteria until 9 Шпуляй, шпуляй, a.m. шпуляй. А, блин, яна не достае. Yes. Развалили двух фантомов. Sensor reset. Хапіла на другого, бачиш, все calculated. Ух. Так, больше тут нікого. IT Security. О, слухайте, мы набрали шмат чаго, у тым ліку некую гранату. А, гэта смецце граната. Яшчэ адзін прышпіл гэтай гульні. Карацей, як я ўжо распавядаў, тут усё у тым ліку абсалютную лухту, якую можна засунуць у наш інвентар, можна разабраць на матэрыялы. То бок, напрыклад, калькулятор мы умоўна разбіраем на метал і пластык. І гэтак можна зрабіць з абсалютна любой рэччу. І рабіць гэта на спецыяльных станках трэба. Але у нас ёсць гранаты, якія проста ў пэўным радыусе ўсё ператвараюць на вось гэтыя элементы. Дужа карысная рэч, з дапамогай яе, здаецца, можна нават дзверы пэўныя адчыняць. Яна вось як маленечкая чорная дзіра. Усё зацягвае ў сябе, раскладвае на элементы, і потым ўсё гэта можна засунуць зноўку сабе ў інвентар. У тым ліку яна гэтак разбярэ на элементы нават варагоў. З айцішнікам фантома атрымліваецца? Ну так. Дарэчы, мы потым яшчэ пабачым, як менавіта фантомы атрымліваюцца. Божухна, эксплозів каністра! Тут у тым ліку можна рабіць варагам пасткі з дапамогай вось гэткай халеры. Ух! Я ўжо і забыўся. Так. Што тут яшчэ смачнае ёсць? О, картка. Security Office. Файна, файна. То бок мы цяпер можам адчыняць вось гэткія... Не, ну гэта знутры. Але вось гэткія дзверы... Supply Closet. О! У сэнсе, у нас ж ёсць картка нейкая. А, ну відаць, гэта не такая картка. Трэба менавіта ад падсобкі, а не агулам ад гэтага самага. Ад будыначку. Окей. Будзем ведаць. Сюды мы яшчэ відавочна вернемся. Не пужай мяне, калі ласка. Трошкі пабітая, але кайфовая. Во, нам трэба рамонт атрамантаваць, каб яе трэба 3-го ўзроўню рамонт. Не халеры сабе. Кірыліца, ну так. Яно падцягвае чамусьці, нават калі ў мяне ангельская раскладка ўключана, яна падцягвае першапачатковая клавіша, а ў мяне на першым узроўні стаіць беларуская. То бок ён яе падцягвае. Але людзі тут выжывалі, хаваліся, яны барыкадыравалі усе всялякія дзверы з дапамогай цяжкіх рэчаў. І мы гэтыя барыкады можам разбіраць, але для гэтага нам трэба прамацаваць фізічную моц. То бок ось сюды мы зараз пралезці не зможам, таму што трэба 3-го ўзроўню фізічная сіла. Не, я спрабаваў. Менавіта першая падцягваецца.
Таму што я спрабаваў змяняць, ні халер не працуе. Так. Я трошки дрэнна сябе адчуваю без нашай турэлькі. Ну я ж спрабаваў. Ось, пераключыў адразу пасля беларускай, у мяне стаіць ангельская. Хопа. Всё яшчэ Е і У. Ну так, яно блытае піпец, асабліва калі падчас гэтага самага падчас хакінгу трэба націскаць розныя клавішы. І мне трэба хутка сцяміць. І гэта даволі цяжка бывае. Так, мы знайшлі нейкую картку, але гэтая картка не пасуе да гэтых дзвярэй. Окей. Тутака мы пакуль што... Мы можам насамрэч пабудаваць сабе... А, так мы можам проста прайсці, глядзіце. Тут вось так вось. Оба. І на гэты балькончык. Слухайце, я хачу забраць з сабой турэль. Турэль, пайшлі. Attitude adjustment. Дзякуючы таму, што яна можа сканаваць менавіта. Ох, вы бачылі? Яна мяне літаральна уратавала. Прыгажунька. Моя табе павага. Я не паспеў пабачыць, што менавіта там адбылося, але там штосьці заварушылася, калі я зазірнуў. Мы, калі што, будзем адразу бегчы, каб турэлька нас ратавала. Захоўваемся на ўсялякі выпадак. Так слухай, у нас ж картка ёсць. Навошта зноўку гэтае ламаць? Мы толькі што былі з другога боку ось у гэтым пакойчыку. Так, ну шо, панеслася. Я бачыў, як тут нешта варушылася. І тут у нас ёсць нябожчык, то бок тут 100% ёсць мімікі. І я нават чую штосьці. А мы зробім прасцей. Мы будзем сканаваць. Усё прасцей, калі ёсць сканер. Attitude adjustment. Debug build version 0.7.6. Як яна ўсё аглядае. Всё добра? Можна ісці? Scanning target. No alien material. О, дзякую, дзякую. У сэнсе, а гэта што? Ты ж казала, no alien material. О, дарэчы, вось гэты механізм. Зараз мы будзем перапрацоўваць. Хух, усё спалім. Дакладна ўсё спалім. Так. Трансфер джанк. То бок можна скінуць усё смецце адной кнопкай, піпец як карысна. Вось мы скінулі туды смецце. Цяпер мы перапрацоўваем. І атрымліваем вось гэткія матэрыялы. Кубікі, шарыкі, арганіка, экзотыка, мінералы. Як гэта выглядае? Гэта выглядае ось так. Як тут у нас аўтасартаваць? Во, вось гэтак.
І з гэтага нам трэба крафціць. Але для крафту у нас тут, здаецца, нічога няма, толькі вось аўтаразборка зараз. Таму мы будзем збіраць у тым ліку і смецце, таму што хух, дзякую. Таму што смецце ўсё можна перапрацаваць і ператварыць на штосьці карыснае. Не глядзі на мяне. Гэта што было? Ратуй! А што гэта за эфект? А, я выпадкова націснуў Z. Што спужаўся. І ў мяне ўключыўся зум. Халера. Так, дзе гэта забіты паскуднік? А, во. Так, ну нам зноўку трэба пахіліцца. Мы там сабралі трошкі ежы. Ежа. А гэта мы перапрацуем. Гэта кавалкі мімікаў. Ля, як яна нас ратуе. А слухайце, а вось гэта калі падпаліць, яно яшчэ потым выбухне, божухна. Колькі тут усялякіх магчымасцей. Так. Паграбуем кухню. О, колькі ўсяго усяляка смачненька. Are you on your way? On my way where? Octavia, didn't you see the alert? We're supposed to muster. Listen, it's really sweet that you're worried about me, but we've had alerts before, and I've got 3 more of these glorified vacuum cleaners to fix before my shift is over. Oh, make that 4. Someone dropped off another. God, these things are junk. I don't think this is a drill, Octavia. I'm sending you the code. Please, come to the escape pods right now. Капец, паглядзіце, што на гэтых сходах робіцца. Мы зараз туды, дарэчы, пойдзем. 34 мінус, так яшчэ трэба ўлічваць, што яны распаўзаюцца. То бок не абавязкова, што тыя 4 мімікі, якія ўтварыліся, яны будуць менавіта ў гэтым пакойчыку. Так, яшчэ трошкі смецця. Пайшлі, турэлька, на зараз мы тут скончылі. Так, нам цяпер ось сюды. Ось мы зараз выглядалі. Good morning, Talos. All personnel should report to their workstations for the day. Скотиняка якая, а? Absent for any reason, please inform your immediate supervisor. Ля паскуда. Ля страшэнны, вы на яго паглядзіце. Слухай, пачакай тут. Ідзі сюды. Яшчэ дзесьці рыкае. Я чую. Дзень добрый. Не. Траўма-цэнтр, гэта, дарэчы, лекарня, здаецца. Ля, там дзверы адчыненыя. Выглядае небяспечна.
alien material detected. О, пістолет. Адразу страшэнны, адразу страшэнны. Вы паглядзіце, хутка мы сюды дабярэмся. Нам вось туды трэба, каб у свой кабінет патрапіць, і потым мы пойдзем па сваіх справах, і ў першую чаргу мы будзем пралазіць вось сюды. І тут 100% ёсць розныя варыянты, як туды пралезці. І мы туды абавязкова пралезем, каб здабыць пісталет. Attitude adjustment. Ёсць там варагі? Proximity sensor reset. Не выспаліся, ага. А, глядзіце, тут таксама турелька стаіць. О, гэта свежая турелька, цэлая. Кайфы. Памір. Вы бачыце, як тут адразу стала бяспечна. Выскачыў халера мімік і адразу здох. Траўма-цэнтр. О, мы здабылі картку ад вось таго цэнтру, дзе былі трошки раней. Так, гэта, калі я не памыляюся, сакратарша. Тут я не бачу нічога карыснага. Вось ідзем. Бляха, не бачна ні халеры. Нейрамоды. Нейрамоды гэта добра. The code to your office is 0451. 0451. Зараз ідзем. Нам ж трэба ўсё залутаць, вы ж не думайце. 0451. Там 100% няма мімікаў, гэта прыемна. Банан. Банан бярэм. Наш офіс. Нарэшце. Welcome back. This has been your home for the last 3 years. The video should be on your workstation. Кайфы. Ну, слухайте, кабінет багаты. О, мы здабылі 3 нейрамода. А вось гэта наша сям'я. Бачце, мы наш брацельнік, і гэта, відаць, нашыя бацькі. Што тут яшчэ смачнага ёсць? Ну, вядома, найсмачнейшае гэта вось гэта. Тут мы перапрацоўваем, а тут робім новае. Вось гэта фабрыкатар. Так. Збіраем смецце. А гэта, дарэчы, здаецца, гэта медыцынская станцыя. То бок мы можам выклікаць гэтых роботаў. Ну, мы бачылі на пачатку роботаў, то бок тыя жэўжыкі, якія лётаюць. І потым да іх можна звяртацца са сваімі траўмамі. Дзіцячымі ці не. Так, смецце закінулі. Перапрацавалі. Вітанкі, Пюрбай. З'ядацца месца на сістэмным дыску. Дык у мяне гэткая праблема была яшчэ, даецца, 10 гадоў таму, таму што я не той, каб шмат гэтага месца пакідаў. І, дарэчы, і зараз я пакідаю больш месца. У мяне 100 гігоў на дыску C. Іх ужо не хапае, так. Так, што мы можам скрафціць? Ключ
і каністры для нашай пенагарматы. То бок пакуль што не тое шмат. Каб крафціць, нам трэба знаходзіць акром матэрыялаў яшчэ блюпрынты. Ну так, логі гэта найбольш дурное. Гэта факт. Дарэчы, пра насраў. У нас тут да халеры месца з'елася ў інвентары. Просто калі мы знойдзем яшчэ гарматы, вось, напрыклад, мы хутка знойдзем пісталет, і яго таксама трэба будзе кудысьці пакласці. А у нас усё занята. Так, дзе мы мусім паглядзець? Яшчэ одна картка, дарэчы. Тэлеканферэнцыя. Watch me, Morgan. Вы паглядзіце, які тут тэлек. Вось гэта тэлевізор, а? Натуральное 3D, дарэчы. Hello, Morgan. Tough day, right? If I'm talking to myself, it must be. Гэта мы. Your memory's chock full of holes. I know. I'm sorry, but it's permanent. So the first thing you need to know is you can trust January. It's an operator, a sort of backup of you and me. It knows what you've forgotten. We've been testing a new kind of neuromod based on the Typhon organisms, mapping their neural patterns onto ours. Problem is, when you uninstall a neuromod, it resets your memory back to the moment you first put it in. That's why you forget. There's supposed to be a process to bring you back up to speed between test runs. Так, я заважу. Someone could just skip that part, turn a single day into your entire life. Well, that's exactly what Alex did. The question is, why? You're not gonna like what I have to say next. І частка гэта паведамлення выдалена. Зараз я вам распавяду... Вітанкі. Sorry, but I can't let you listen to that. Not until I've had a chance to explain everything in person. For now, just... Damn it. I have to go. Just sit tight. Please. Карацей, мы вось побачылі нейрамоды, усялякія розныя, і іх фішка ў чым. Калі... Да дайце мне дагаварыць. Sorry, Morgan. Alex cut us off from the Looking Glass servers. Time to improvise. I suggest you search Dr. Calvino's workshop in the hardware labs. He invented the Looking Glass technology. You might find a way to restore the server connections there. I'm looking for another way to help you in the meantime. Good luck. Карацей, гэтыя нейрамоды піпец якія карысныя, але калі ты гэты нейрамод вымаеш, ён забірае з сабой усе веды з ім звязаныя, то бок ты загубляеш памяць. І праз тое, што гэтыя нейрамоды тэставалі на нас, мы, як галоўныя навукоўцы, таму відавочна тэставалі на нас. Таму мы ўсё забылі. Мы ўсё забыліся, мы зараз з абсалютна пустой галавой намагаемся разабрацца, што тут адбываецца. І ў гэты час на станцыю напалі іншапланетяне. Піпец якая халера. Так. О, локер. А шо там унутры у цябе? Нічога. Дзіўны локер. І, карацей, мы зараз будзем разбірацца, чаму менавіта наш брацельнік нам свядома выдаліў памяць. Гэта зрабіў ён. Ён зрабіў гэта свядома, і ён нам патэлефанаваў, сказаў, што
Слухай, я табе ўсё магу патлумачыць, але калі мы сустрэнемся асабіста. І зараз мы будзем разбірацца, што тут увогуле такое адбываецца. Шыкоўна. Дзень добры. Так. Чаму турелька вырублена? Адна турелька вырублена, другая зламаная. Я не адчуваю сябе ў бяспецы. Ты як? Што з табою здарылася? А вось тую увогуледаламалі. Good morning, Talos. Warning. Tampering with administrative controls on workstations or keypads may result in electric shock. If you're having trouble accessing a system, you send a help alert to security. А, тут дадатковая нататка наконт таго, які пароль ад нашага кабінету. Хто цябе перакуліў? Ля, я чую, як нешта тупае. Штосьці праваруч. Ля, тут гукі. Іди сюди. Іди сюди. Мінус. Гэтая халера падохла. Але хутчэй за ўсё менавіта гэткі верхал мог зладзіць толькі дастаткова моцны вораг. Так, сюды пакуль што... А, мы можам прайсці. Комбат. Бла-бла-бла. Штосьці мне не падабаецца, што нас папераджваюць менавіта тутака пра комбат. Давайте возьмем турельку з сабою. Таму што вось у гэтым пакойчыку, ад якога, дарэчы, у нас ужо ёсць картка, у гэтым пакойчыку ляжыць пісталет. Відавочна, просто так пісталет нам не аддадуць. Ля! Тры міміка адразу у пысу закінулі. Не халеры сабе. Яшчэ адзін. Там яшчэ адзін. Ты бачыў? Пісталет мімік! Пісталет мімік! Ну тут Тоня, яна трошки іншага выгляду. Вы бачылі пісталет мімік? Я намагаўся схапіць пісталет, а гэта мімік. Так, тут ёсць розныя, у тым ліку сапраўды жудасныя хтоні, але тут просто не намагаюцца наганяць жаху. Гэта не месца, дзе цябе пужаюць, гэта месца, якое просто ёсць. Гэта вось тое, што я люблю, гэта пэўная біосфера са сваімі законамі. І нас не намагаюцца напаўжаць мімікамі у тым ліку, таму што спойлеры, мы самі можам ператварыцца на міміка. У гэтай гульні ёсць магчымасць ператварыцца на міміка. І калі б іх моцна дэманізавалі, моцна наганялі напругу наконт іх, то, магчыма, гульцы не хацелі б ператварыцца. Не хацелі б ісці па гэткаму шляху. Таму не надта высокі ўзровень хорару, гэта свядомае
і, як на мяне, правільнае рашэнне з боку распрацоўшчыкаў. Так, дарэчы, вы бачыце, як тут прышпільна адлюстроўваецца колькасць набойчыкаў. Мы бачым, гэта напісана літаральна на нашым пісталеце. Дужа зручна. Набойчыкаў у нас не той, каб шмат, таму лепш іх эканоміць, цягаючы з сабой турэльку. Пашлі. Log submitted. Бляха, я зноўку спужаўся свайго ценю. Так. Гэта кавалкі міміка, здаецца. Турелька, нам трэба трошки пасканаваць. Рыхтуйся, тут, магчыма, будуць ворагі. Ага. Гэта добра. Магчымасць выкарыстоўваць тунэлькі тут даволі элегантна абмежавалі. Фішка ў тым, што мы тут не бесшоўны сусвет. У тым сэнсе, што мы праз пэўныя брамы праходзім у іншыя лакацыі. Адпаведна, мы не можам праз гэткія брамы ідучы пераносіць з сабою турэлькі. Даволі элегантна. Інакш бы я ўсю гульню праходзіў бы з турэлькай у кішэньцы. Гэта 100%, вось, без жартаў. Так. Ну, пайшлі. Я нагадваю, чым мы займаемся. Мы намагаемся аднавіць вось гэты запіс, які самі сабе пакінулі. Каб дазнацца, што мы самі сабе распавялі і ў чым праблема нашага брацельніка. Чаму ён робіць тое, што робіць. Так. Турелькі ў рукі прайсці. Ну, патэсцім. Ля, там зноўку штосьці выбухае. Sneak Attack. Нас вучаць, як шпуляць па стэлсу. А чаму? Я забыўся. Карацей. Станцыя складаецца не толькі з іншапланецян і нашых сяброў. У тым ліку некаторыя сістэмы і станцыі закарабчаныя. Напрыклад, вось гэта робаты, якія не на нашым баку. Захоўваемся. Так, ну давайте потестим стелс. Так, щось ми не надто йому шкодим. Шо, огнемет? Усё забыл. Литерально усё забыл. Жесть. Біороботаў. Ну так, з улікам таго, што людзі тут на станцыі амаль усе загінулі, здаецца, акром нашага брацельніка, мы будзем біцца супраць іншапланецян і робатаў. А куды паляцеў другі робот? Іх тут было два. Вітанкі, вітанкі.
Ён, здаецца, сюды паляцеў. Музыка нейкая гучыць. Ці можна тебе выключыць? Во. Занадта супакойлівая. Давайте дзе-нибудь схаваемся. Я забыўся, у нас же ж ёсць яшчэ 3 нейрамоды. Брацельнік не загінуў, таму што, я шчыра кажучы, не памятаю. Здаецца, ён хоча выкарыстоўваць гэтых лютых іншапланецян для сваіх мэт. І, здаецца, часткова ён вінны ў тым, што гэта ўсё адбылося. Таму, відавочна, ён змог падрыхтавацца і не загінуць. Але я не ўпэўнены. Рамонт, так, дакладна, рамонт. Рамонт у нас вось у інжынерным напрамку. Але каб рамантаваць менавіта турэлькі, нам трэба рамонт 3-го ўзроўню. То бок 1 плюс 4 плюс 8. 13 нейрамодаў. Гэта да халеры. Але ўсё адно рамонт нам спатрэбіцца. Так, гэта ў нас што? Suit Modification, то бок мы можам нашу бронекамізэльку мадыфікаваць. Гэта што? Мы можам вось разламваць гэтых роботаў на большую колькасць запчастак. Вось гэта, каб перасоўваць цяжкія рэчы. Ці ёсць тут што-небудзь, каб пашырыць наш гэты самы інвентар? Здаецца, няма такога. Шкада. Окей. Пакуль што больш нічога прамацоўваць не будзем, пакінем на будучыню. Было? Там дзе касцюм? Сур'ёзна? Дарэчы, да халеры ў нас смецце. Інжынер, вось касцюм. Апгрейд. Inventory Space. Слухай, сапраўды. Тады возьмем яшчэ гэта. Inventory Space 100% трэба браць. Вітанкі Hellcoast. Паглядзім. Сапраўды больш месца цяпер. Вось, бачыце замочкі. То бок максімальны інвентар аж вось гэткага памеру. Кайфова. Гэта нам дакладна трэба. Яшчэ б узгадаць, дзе ў нас літара Н? Вось тут така. Вось цяпер у нас да халеры месца. Дарэчы, вось трэба ж яшчэ карыстацца гэткім. Мы можам праапгрэйдзіць пісталет, пенагармату і электрашокер. Я ўжо, дарэчы, забыўся на тое, што у нас ёсць пісталет, але давайте яго праапгрэйдзім. Ціхі пісталет. Рэйнджа, магазин, дакладнасць і моц. Я, дарэчы, не ўпэўнены, што я нам ўсё ж таки трэба. Давайте, можа, сюды. Вітанкі не ідзе. з гулянак вярнулася. Так, reload speed, range, hanging і хуткасць. Відаць. Що значить хендінг? Хендінг. Ніндзя, що такое хендінг? Хендінг? Ну. Штось з руками зв'язане, відавочно. Ну, гэта паляпшэнне да зброі ў гульні. Хендінг зручнасць, але ў якім сэнсе зручнасць? Табе вітанкі, дарэчы, ад арыгамі. Карацей, зноў ж такі,
Пакуль што не будзем вытрачаць, няхай ляжыць, потым разберомся. А божухна. Вы уяўляеце, чым яны займаліся там? Пакуль мы лазілі па піпец якой цікавай файнай гульні, яны гулялі у настолку па героям трэцім. Я вось які дзень ужо сваруся. Героі трэція гэта літаральна настольная гульня, таму што ўсе гулялі у героі трэці і па хатсіту. Навошта яшчэ рабіць папяровую гульню, папяровую версію гэтай гульні? Я, шчыра кажучы, не ведаю. Абсолютно незразумела. Штосьці там жорстка выбухае. Наша станцыя актыўна развальваецца. Так, Space Elevator. Гэта у нас буклеты усялякія. О, реклама. Всялякая смецце лётае і реклама. Так, тут аказноўку, дарэчы, можна будзе падпаліць. Вось. Каб цягаць гэткія прадметы мэблі, трэба шонайменш другого ўзроўню моц. Цікава. А, халера, не атрымаўся стэлс. О, тут ёсць слайд, не халеры сабе. Вы бачылі, колькі я на срацы пракатаўся? Паўкіламетры. Праслізгаў. Значна даўжэй, чым чакаў. Відацца можна, ну, відавочна. Тое, што мы трымаем у руках, мы можам пакласці і можам кінуць. Гэта тычыцца літаральна ў кожнага прадмету ў гульні. Дзе ты? У тым ліку і цяжкіх прадметаў, якія можна шпульнуць у ворага. Так пачакайце, ён не паспеў нас заўважыць? О, вось як працуе стэлс. То бок, калі мы падловім робота, калі ён нас яшчэ не заўважыў, мы адразу яго кідаем на зямлю і можна будзе хутченька дабіць. То бок, стэлс руліць. Ля, там мімік. Капец. Не зайшло, а мне ось піпец як заходзіць. Таму што я люблю імерсію сімы, у якіх можна ладзіць усялякія эксперыменты над наўкольным асяроддзем. А тут можна столькі эксперыментаваць, што капец. Напрыклад, вось там у нас ёсць другі паверх. Што мы можам зрабіць? А мы можам зрабіць сабе літаральна лесвіцу. А можам і проста залезці. Нават без лесвіцы. Ну-ка, давайте паспрабуем. Не атрымалася. Як я адразу заскочыў. Баба. Ля, капец. Акрабат. Другі паверх, шаноўныя. Ох. Трошки скрымераў. Без турэлькі піпец як нязручна. На якую у нас пісталет на пяцёрку? Слухайце, а ці можна неяк змяніць? Давайте паглядзім. Адзінка.
Гэта няхай на двойцы і будзе. Тройка пісталет. Чацвёрка няхай будзе... Не, блин. Тройка пісталет. Чацвёрка тазер. А пяцёрка граната. Во. Нормалёва. Ці то мне здаецца, ці то там штосьці гупае. Дзе ён? Ух, як я спужаўся. Але мы яго злупашылі. I think that's the director of the lab. I have the sense he resented you. Unfortunate. І нам толькі што праспойлерылі, як менавіта утвараюцца фантомы. Фантомы у нас утвараюцца з людзей, якія... гранаты электрамагнетычныя. З людзей, якія маюць пэўныя схільнасці, мабыць, да сумяшчальнасці з іншапланетным матэрыялам, карацей. Так. Так спробуй, абавязкова спробуй, таму што гульня сапраўды і заслужана заўжды займае даволі высокія месцы ў спісах менавіта імерсіў сімаў. То бок менавіта у гульнях спісы гулень, якія даюць табе магчымасць праходзіць сябе як заўгодна, то бок глыбока прапрацаваныя сусветы з высокай варыятыўнасцю. Дарэчы, мы знайшлі яшчэ трошкі нейрамодаў. Давайте паглядзім, колькі мы іх знайшлі. Нейрамоды. Мы адзін нейрамод знайшлі. Ну, таксама добра. Пакуль што вытрачаць не будзем. Нам бы гэтую станцыю, каб разабраць усё смецце, што ў нас у кішэнцы. Не пужай мяне. Я тут трошки нервовы, таму што, па відавочных прычынах. А яшчэ ў нас тут ёсць сейф. Сейф. Як нам адчыніць сейф? Персоналі, бла-бла-бла. Ля там выбухае. Так. Трэба знайсці дзесьці нейкую нататку ці яшчэ штосьці, што дапаможа нам гэты сейф адчыніць. Таму што, я хачу, гэта ж лут. Не, гэта месца, якое мы пазналі, гэта месца з самага пачатку гульні. Там таксама стаіць сейф, і на дошцы гэтае ўсё было замазана. Але мы ва ўспамінах, то бок у запісе, які рабіўся ў мінулым, пабачылі незамазаную запіс, надпіс і дазналіся, што там 5150. Мы потым туды будзем вяртацца ў гэтую лакацыю і, магчыма, адчынім той сейф. Калідорна? Не. Тут адкрыты сусвет. Яно менавіта зараз адчуваецца калідорна, просто таму, што я іду наўпрост, наперад. А насамрэч мы ўжо можам пайсці амаль што куды заўгодна. Тут шмат актыўнасцей, якія не звязаныя з сюжэтом. Бляха! Капцы, можна дзвер зачыніць? Дзякую. Рыт-рыт! Ён, здаецца, нас не заўважыў.
Пакуль што. То бок тут такая добра прапрацаваная, звязаная касмічная станцыя, па якой можна лазіць. Не, ну ўсё зачынена пакуль што ў нас пачатак. Просто таму, што нас трэба правесці праз пачатак, каб лакацыі нам паказаць. А ўжо потым яно у нас будзе магчымасць па ёй швэндацца куды заўгодна. Так, давайте спрабаваць яго забіваць. Папярэдні нас даволі моцна пабіў. 25 хп гэта больш, чым мне хацелася б. Але асноўны прышпіл у сэнсе варыятыўнасці ў гэтай гульні, як я разумею, гэта менавіта прамацоўка. То бок нейрамодаў і усялякіх чыпаў абмежаваная колькасць, плюс яны між сабой могуць канфліктаваць. І таму вось гэтыя ўсялякія напрамкі. Гэта насамрэч яшчэ не ўсе напрамкі. Усе гэтыя напрамкі можна браць, можна абіраць. І таму мы па-рознаму можам вендацца, па-рознаму можам рабіць тое, што мы мусім рабіць. Дарэчы, а што ў нас у статусах вісіць? Што гэта? А, мы штосьці з'елі, штосьці гэткае, што дало нам статус. Божухна. Хух! Гэта таксама ўплывае. Але, як заўжды, мне найбольш цікавае тое, што тут прапрацаваная біясфера. А, боляча! Нам прабілі бронекамізэльку. Дзе ты? Рэт-рэт! Тут яшчэ і дробныя, божухна. А дзе вялікі? Ці мы яго забілі? Мы яго забілі ці не забілі? Ці ён збег? Побитая турелька. Не, он сбег. Холера. Окей, окей. Просто не кажи под руку. Меня тут залупашили амаль что. Вось зараз мы можем выкарыстаць ежу, якую паназбіралі. Пачакайце, ежа аднаўляе у тым ліку? Не, не аднаўляе. Нашу бронекамізэльку трэба будзе рамантаваць іншым чынам. Так, гэта што? Бурбон. Бурбон. Мы наклюкаліся, віншую. Не, ось ён, бачыш, тыя ж дробныя мімікі, якія ператвараюцца на ўсялякае наўкольнае, яны не надта разумныя. А тыя, што памерам з нас, вось гэтыя фантомы, гэта перароджаныя людзі. То бок у іх інтэлект трошкі вышэй. І таму яны могуць рабіць свядомыя рэчы, у тым ліку адступаць, калі пабітыя. І вось ён, здаецца, гэтак і зарабіў. Так. Гэта ў нас для рамонту зброі. Окей, а гэта ў нас... А, вось гэта ў нас для нашага бронекамізэлькі. Іх не шмат. Трэба будзе пільна сачыць. Дарэчы, нам трэба і зброю адрамантаваць, яна ў нас пабітая піпец як. Давайте зробім гэтае. РПР. РПР.
Я нагадаю, мы гуляем з survival модам, таму у нас дадатковыя траўмы і зброя з часам псуецца. І бронекамізэлька, калі яе пабіць, яна пачне выпускаць кісларод, і мы можам задохнуцца. О, у нас статус наклюканы, і ў вачах дваілася трошки. Хе-хе-хе, прышпільна. Так. Збираем, лутаем. О, паспорт. Ёсць что-нибудь корыстное? Во! Во-во-во! Supply Closet Key код 7922. Дуже добра зазірнулі, просто шикоўна. Ухваляю. Supply Closet. А дзе гэты Supply Closet знаходзіцца? Гэта ж, здаецца, не той клозет, які мы ось там бачылі. Ён неяк па-іншаму называецца. Ты хто? А, гэта персанальны сейф нейкага доктара. Так, сюды мы не зазіралі. А трэба. Вітанкі, дзед Максим. 7922. Так. А! Скотиняка! Скрымер, пня табе ў сраку. Ён, дарэчы, нас не заўважыў. Ён пранесся тут і літаральна нас не заўважыў, а мы яго паспелі пабіць. Ух, дзякуй таму, што ў маленькіх мімікаў нізкі інтэлект. Так, тут что-нибудь схаванае ёсць? Карго. О, слухайте, шості ёсць. О, рэпер. Бярэм. Гранатка. Не дарма саскочыў. І тутака штосьці. Нам дакладна трэба знайсці гэтыя самыя мафынкі па перапрацоўцы. А, тут дзверы ўвесь час былі, але яны былі зачыненыя. А мы зараз адчынілі. І цяпер можам проста падымацца вось гэткім чынам. То бок гэта у нас шорткат. Файна, файна. Хух. Яшчэ трошки матэрыялаў. Пусто. Материал. Тут что? Utilization area. О, яшчэ один код. Во! 4535. Вось цяпер гэта дакладна ад гэтага сейфа код. Хе-хе-хе. Ляпата. А які код? Я забыўся ўжо. 49-25? 35. Почекай. 45-35. Да, блин. Сорок пять 35. Так я ж, здаецца, у водзе, чаму яно не спрацавала? О, тут яшчэ і наклейка некаторая ёсць. О, тут подказка хімічная. Пачакайце, а чаму не... Мабыць, ён змяніў. А куды падзелася тая нататка? Кальвіна? А мне здавалася, менавіта ён, Торштейн. А, ну тады гэта іншы сейф. А тут таксама была падказка. Пачакайце, як яна выглядала. А гэта ксенон. А гэта у нас што? Нельзя, хімічнае пытанне ёсць.
ЕС і Ксенон. Які атомні номери? Зашибись. 99-18, зараз поспробуємо. Не 99-18. Ну, я ўжо дакладна не памятаю. Калісьці, дарэчы, мы ва універсітэце калісьці вывучалі на памяць усю табліцу Менделеева, усё ад пачатку до канца, у тым ліку з атамнымі нумарамі, але тыя часы ўжо трошкі ў мінулым. Так, давайте. ЕС. Chemical. 99 номер. Ну, сапраўды, это Эйнштейніум. А гэты самы. Ксенон які? Ксенон. 54 ось. 99-54. Во, ось уже ў чаце написали, пакуль я гуглил. 99-54. О, нормалёва. Не там поглядзеў нумар Ксенону, а дзе ты поглядзеў нумар Ксенону? Ой, колькі нам наваліла. Ой. Вселякага смачнага. Так. Гэта у нас што? Псіхайпо. Псіхастымулянт. А гэта у нас, шаноўныя, трошки спойлеры. 18 група. Ну. Фішка ў тым, што ў будучым мы знойдзем паляпшатары вось гэтыя нейрамоды, якія нам будуць даваць здольнасці іншапланецян. І для таго, каб карыстаць здольнасці іншапланецян, нам трэба псі. Ну, фактычна, гэта мана. І вось з дапамогай гэткіх фактычна поўшынаў мы будзем гэтую ману сабе аднаўляць. То бок гэта у нас трошки спойлеры зараз адбыліся. Ну, я зразумеў. Калі б я халера памятаў, то, што памятаў раней, я б нават зразумеў, у чым была памылка. Але ўсе тыя веды выветрыліся. І пняем сраку, няма чаго займаць месца. Big Bang Candy. Ты адкуль тут валяешься? Так. Чым офісныя працоўнікі займаюцца на працоўным месцы? Вядома, з дапамогай пенагарматы яны робяць снегавіка. Ну, добра, мы можам палутаць. Шо? Ну, дарэчы, тут, магчыма, такое таксама ёсць. Яму нават імя далі. Так, тут у нас штосьці. О, глядзіце. Я бачу нябожчыка. То бок, хутчэй за ўсё, тут да халеры небяспечна. Бабуля-прыбіральніца, дарэчы, так. Паміж жэўжыкамі, якія працуюць на месцах і прыбіральніцамі, заўжды ёсць пэўныя непаразуменні. Гэта абавязковая рэч. Пані, што у вас ёсць? У вас ёсць 2 скуры ад банана. О, ICU РПР-кіт, гэта добра.
памідорчыкі. Што яшчэ смачнага ёсць? Яшчэ трошкі ежы. Нават не трошкі. Дарэчы, як вы можете заўважыць, цяпер у нас дзве гарматы. Гэта не прышпіл, гэта рэалістычнасць, то бок, калі у нас гэтая наша асноўная зламаецца, мы можам скарыстацца гэтай. Яна ў добрым стане. Ці мы можам проста прайсці на станцыю разбору смецця і разабраць яе на матэрыялы, таму што там, бачыце, з яе да халеры матэрыялу можна атрымаць. То бок тут усё даволі рэалістычна. В гэтым сэнсе, вось, напрыклад, бачыце, у нас два ключа. Адзін мы разбярэм на метал, відавочна. Просто ёсць пэўныя гульні, якія не дазваляюць падбіраць зброю, якая ў цябе ўжо ёсць. Ты падбіраеш з яе набойчыкі і ўсё. А тут яно не так. Тут вось гэта звязана менавіта з survival модам. То бок улічваецца магчымасць, што мы можам нашу зброю зламаць ушчэнт. Так, штосьці ўнізе мне там зусім не падабаецца. А шчыра кажучы, зверху таксама не падабаецца тут нябожчык. Hello? Hey, it's Langley. Are you, is there anything weird going on over there? No, like what? I don't want you to panic. What is going on, Langley? Not sure yet. Security's running all over the place. So, everyone's still working there? I guess, I don't know. I've been in the lab all day, hang on. I'm looking now. I don't... Що там відбулося? I think we just lost 2 labs. What? I have to go. Капец у іх там адбываецца. О, мы знайшлі блюпрынт, каб рабіць сабе аптэчкі. Гэта піпец як добра. Гэта у нас медаксек. Вось у гэтай халеры мы можам зрабіць сабе робота-лекара. Так, у сталкера гэта таксама добра зроблена. Але ў сталкеры ты... Да, не трындзі занадта. У сталкеры ты можаш знайсці зброю, якая ў больш-менш добрым стане, але аніводнага разу я з нябожчыка не здымаў зброю у выдатным стане. Халера, у вентыляцыі яны таксама ёсць. Звычайна ў гульнях вентыляцыя бяспечная, але не ў гэтай гульні, таму што тутака ў нас ёсць дробныя, паскудныя мімікі. Скотыняка. Хух. Дарэчы, адбіліся без страт. Ён па нам не паспеў ударыць. Хух. Шо, дзе? Я нават не паспеў пабачыць, просто пачаў махаць ключом. Скотыняка напужаў. Божух, наколькі тут месца. І ўсё гэта трэба даследаваць будзе, відавочна. Так, туды мы зараз не пойдзем. У нас яшчэ пазаду засталося да халеры месца на той, каб даследаваць. Даследаваць мы будзем усё, таму што, відавочна, трэба лутацца. Калі ёсць магчымасць лутацца, трэба залутацца па максімуму. Калі для гэтага нам трэба будзе забіць некалькі мімікаў. Это ты са мной размаўляеш? Дзе ты? А дзе ён? Дзе робот, якога мы стварылі?
Так. Опа-на. Я чую ворога. Во, унізе ходзіць ворог. А калі мы паспрабуем па стэлсу на яго зверху кінуцца? Гэта відавочна дрэнная ідэя, але можа спрацаваць. І, дарэчы, трэба асцярожна ісці, таму што ён праз вось гэтую... Халера! Все, мы спаліліся. Мы ўжо спаліліся. І ён, дарэчы, прыбег сюды. Ой, ён не адзін. Мне здаецца, ці іх там было 2. І ён раззлаваны. Ён набліжаецца сюды. Так, трэба хуценька пажэрці чагосьці. 2 банана. Яблык, памідор, цыбуля. Сіняя. Чаму сіняя цыбуля, я не ведаю. Ён працягвае набліжацца, і ён нас згубіў. Халера, іх 2! Так, гэта была дрэнная ідэя. Шчыра. О, застрэлілі аднаго. Але у нас амаль што не засталося набойчыкаў. У нас усё роўна адна абойма. Фух. Ну, шаноўна, ўсё будзе прасцей, усё стане прасцей, калі мы здабудзем драбаша. А, другого мы таксама застрэлілі. Шыкоўна. Мінус 2 сур'ёзных ворага. У чым яшчэ праяўляецца мясцовая варыятыўнасць? Насамрэч, менавіта бойкі тут піпец які варыятыўныя, то бок я мог не вытрачаць увогуле набойчыкі ад пісталета, я мог выкарыстаць міну, я мог выкарыстаць, ну, тут шмат усялякіх прыстраяў, якія б дазволілі нам значна прасцей іх забіць. І з улікам таго, што набойчыкаў тут абмежаваная колькасць, мы ў будучым будзем карыстацца гэтымі іншымі варыянтамі непазбежна. Але зараз нам трэба спусціцца ўніз і залутаць усё тое, што цяпер можна спакойна залутаць. Дарэчы, набойчыкі знайшлі. Гэта мы зараз патушым зноўку дзякуючы пенагармаце. Пенагармата у тым ліку дазваляе нам тушыць полымя. Паглядзіце, як яно там. Ух, здабылі. Як яно свішча, божухнае. Ось ужо там у нас адкрыты космас. Ужо там зараз будзе піпец як небяспечна. Дарэчы, вы можете заўважыць, што ён нас трошки палікаваў. У нас 100 хп. Так, што у цябе ёсць? Ля. Электрычнасць. Электрычнасць блакуецца? Блакуецца. Файна. Але часова.
Во, гэта яшчэ адзін варыянт, як забіць тых жэўжыкаў, то бок падгадаць такім чынам, каб яны сюды падышлі і іх лупанула токам у той момант, калі выбівае гэтую халеру. Пералік таго, што тут у нас зламана. Кайфова. Яшчэ адзін рэпэйр-кіт. А што мы зрабілі? А, мы выключылі ўсю электрычнасць, то бок, калі нам спатрэбіцца прайсці міма гэтага электрычнага, мы зможам прайсці. Але насамрэч нам не спатрэбіцца, та... Вось гэта я дурную справу зрабіў. Мяне лупанула токам просто так. Просто таму, што я дурнаваты. Дзе жэўжык медычныя? Алло. Мне трэба палікавацца. Стой, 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 стой. Дзякую. Мы вось туды можам прайсці праз вентыляцыю. То бок нам не абавязкова сутыкацца з электрычнасцю. Там мы ўжо былі. Там это тое месца, дзе мы ўваходзілі, дзе пачыналася гэтая лакацыя. Што тут яшчэ смачнага ёсць? На гэткіх мальбертах мусіць быць якія-небудзь чарцяжы, не? На жаль, не. Шкада. Таму што чарцяжы гэта піпец якая карысная рэч. Calvino probably has a key card. You can locate him or what's left of him with the security roster. Доктор Кальвіно. Нам яго трэба знайсці. Во, вось яшчэ адзін праход. Калі б у нас была сіла хаця б першага ўзроўню, мы б маглі раскідаць вось гэтую дробязь і вось гэтак прайсці. Але мы не моцныя, мы слабенькія. Мы стэлс-гульцы. Больш нічога карыснага няма. О, яшчэ тутака трошкі. Нам трэба знайсці картку і нам трэба знайсці гэты самы божухна станок, каб разабраць усялякае смецце, таму што вы паглядзіце, як мы забілі наш інвентар. Ну, гэта звычайная халера. Калі вы бачылі, як я праходзіў сталкера, то вы не здзіўляецеся. Security, то бок у нас ёсць у руках зброя, і таму сістэма на нас стрыгерылася. Халера. О, дарэчы, нейрамод знайшлі. Воу. Яшчэ мы знайшлі нейкі кінатэатр, у якім 100% будуць мімікі. Ля, капец, панікнуў. Анамальнай бутэлькі тут няма. Ну, тут хапае анамальнага. Хоч і без бутэлькі. Вы бачылі, як я панікнуў? Я проста ў гэты момант глядзеў на тое, што вось тут забілі чалавека, і вось туды пайшлі сляды міміка. І ў гэты момант ён атакаваў, і я такі, скотыняка. Хух. Так. О, мы знайшлі Employer Enters. То бок нейкі ўваход. Яшчэ ежа. Алкаголь падбіраць не будзем, ён не надта лікуе. Ён дазваляе нам вылікаваць толькі страх.
Вось бачна, што хтосьці карыстаўся пенагарматай як трэба. То бок літаральна ладзіў лесвіцу. Гэта зроблена для тых гульцоў, якія не сцямілі, як можна у тым ліку карыстацца гэтай зброяй. Так, а нам трэба пралезці сюды. Ні халеры сабе тут адчынена. Дзе? Дзе ён? Скотыняка напужаў мяне. Так, тут зноў ж такі няма драбаша. А ў нас ужо няма месца у інвентары. Трэба штосьці жерці. Ці выкідваць. Трэба глядзець на тыя рэчы, якіх у нас адна штука. Вось, напрыклад, вось гэтая. Выкінем... як выкінуць? Во, дроп. Выкінем алкаголь. Гэта вып'ем. Гэта з жаром. І гэта выкінем. І аўтасартыроўка. Вось. Цяпер ёсць месца для яшчэ аднаго пісталета. Батон. Вось шкада, што тут няма батону насамрэч. О, чарцяжы. Што мы знайшлі? О, у нас цяпер ёсць магчымасць рабіць пісталеты. Насамрэч, гэтая магчымасць нам не надта спатрэбіцца, таму што калі мы штосьці паляпшаем, то крафціць яшчэ раз гэтае няма сэнсу. Лепш падтрымліваць на неабходным узроўні тое, што маем. О! Нарэшце у нас ёсць мапа таго месца, дзе мы будзем швэндацца. Ля, вы паглядзіце, колькі тут месца. Балістик Клаб. Вау. Тут такая у нас тая электрычнасць. Тут мы швэндаліся, сюды пралазілі. А сюды прайсці не маглі. Гэта тое месца, куды нам трэба. Кабінет доктара Кальвіно. І, дарэчы, мы ўжо ведаем код ад гэтага самага. Ад сейфа доктара Кальвіно. Кайфова. А ў сэнсе reset checkpoint. Що значить reset checkpoint? Ой, вибачаюся. Крю. Нам трэба знайсці, дзе знаходзіцца гэты доктар Кальвіно. Усе працоўнікі гэтай станцыі маюць чыпы. То бок іх усіх можна знайсці. Давайте глядзець. Мы зараз дзе? Ну на Hardware Lab. І нам трэба Кальвіно. А я тут, здаецца, не... трэба прокруціць уніз. Не-не-не-не-не. Не трэба... В сэнсе, а чаму... А як круціць уніз? Во. Да божухна. Так, Кальвіно. Гэта не Кальвіно. Во, Кальвіно. Лоренцо Кальвіно у нас у тым напрамку. А дзе гэта? Я ўзгадаў. Я ж гэтую частку яшчэ праходзіў калісьці даўно. Бачыце? Гэты напрамак. Вы ведаеце, што гэта за гэты напрамак? А вы зараз зразумееце, што гэта за напрамак? Гэта
Гэта тое месца, куды высмоктваецца кісларод з нашай станцыі. Лоренцо Кальвіна ў нас у космосе. Ля, а яшчэ я хочу сюды зазірнуць. Так. А ці можна тут... А, вось там нябожчык, хутчэй за ўсё, у яго карта ёсць. Опа. Дзень добры. Карта. Так, карта ад балістик лабараторыі. Ідэальна. Шо вы жэўжыкі? Шо вы хочаце мяне зжэрці, так? А нельга. Гэта ў нас балістычная лабараторыя, то бок вось у нас ёсць пэўная ёмістасць, у якую можна скідваць усялякае. Напрыклад, гранаты. Так, а як туды яно закидываецца? Таму што я хочу іх забіць, злутаць. Я хочу паглядзець, як менавіта гэтая граната разбірае... О, яшчэ сейф тут така. Як менавіта гэтая граната разбірае жывых варагоў. Цікава, што за матэрыялы мы з іх можам атрымаць. Ля, колькі тут усяго смачнага. Гэта не лутаецца, не лутаецца. А вось там у нас все. Там у нас адкрыты космос. І вось там трошки леваруч у нас лётае доктор Кальвіно. Ні халеры сабе. То бок, каб дастаць тыя матэрыялы, трэба адсунуць гэтыя краты. Ні халеры сабе. Слухайце, магчыма, варта прамацаваць усё ж таки на адзінку моц фізічную. Яно занадта шмат дзе карыснае. У нас 3 нейрамоды, адзін можам выкарыстаць. Ну, просто я хочу залутаць. Я хочу залутаць. Хоба. Ну, дарэчы, сапраўды мы можам кідаць. О, і мы знайшлі... Всё, яно было таго варта. На 100%. 56,92. Тык-дык-тык-дык-тык-дык. 56,92. О, няблага. Экзотычных матэрыялаў 1 кілаграм. Кайфово. А яшчэ хочу атрымаць з вас экзотычных матэрыялаў. Куды укидваць гранаты? А, во, ось, здаецца, сюды. Гранейд контейнер. А як табой карыстацца? Слухайце, я не ўпэўнены, што будзе адбывацца, калі я буду націскаць кнопкі, таму захаваемся. А, гэта не тое, што я хацеў зрабіць. Дзе нумар 2? А! Ну, можна і так. Гэта было крывавата, але мы здолелі іх перамагчы. То бок трэба было ўсё ж таки націскаць іншую халеру. Хух! А, вось, бачце, яны эксперыментавалі, глядзелі, на што менавіта раскладаецца тое ці іншае. Кайфова.
А давайте паспрабуем скарыстацца адной гэткай гранатай, каб вы паглядзелі, як яно у жыцці працуе. Дзе ў нас больш за ўсё усялякай лухты? Вось няхай ось сюды. О, это просто возьмем. Вось сюды мы шо робім? Мы кідаем Recycle Charge. У нас іх 7 штук, дарэчы. Хова! І ўсё ператварылася на матэрыялы. Толькі як яго дастаць цяпер? Алло! А, слухайце, іх яшчэ можна як міны выкарыстоўваць. Вау! Кайфова. А я нават не ведаў. То бок гэта літаральна можна рабіць пасткі на варагоў. Ну, супер. Калі б я гэта ведаў трошкі раней, вось тых 2 фантомаў, на якіх мы вытрацілі да халеры набойчыкаў, я б забіў значна прасцей. Добраноч, Арыгана, спачуваю. Панядзелак гэта, вядома, лухта лухцецкая. Дзякую. Буду спаць 8 гадзін, абавязкова. Рамонтная станцыя. Вау. Так, пачакайце. Што ў нас ёсць зламанага? Наш пісталет у якім стане? 65%. Дрэнны. А, халера. Гэта я магу гэта адрамантаваць. Ну, то бок, мог бы, калі бы у мяне быў дастаткова высокі ўзровень рамонту гэтага самага. Так, вось там у нас ужо адкрыты космас. Сюды мы прайсці зараз не можам. Але аднойчы зможам. Таму што нам трэба ўсё ж такі дастацца гэта доктара Кальвіно. А ён у нас плавае ў космасе. Хутчэй за ўсё, сюды можна пралезці нейкім іншым чынам. О, дарэчы, мы ж прамацавалі моц. Прамацавалі моц. Давайте пролезем сюды. Тяжко. Яно яшчэ фізічна перасоўваецца ў тым сэнсе, што трэба глядзець, каб яно не чаплялася ні за што. Сур'ёзна, сур'ёзна. І гэта яшчэ адзін шлях, якім мы трапляем вось у гэты велічэзны пакойчык, з якога мы будзем выходзіць у космас у пошуках таго самага доктара Кальвіно. Зробім файны хардсейв. І ўсё ж таки на сёння, мабыць, хопіць. Пойдзем паглядзім, да каго можна зладзіць рэйд. Гэта будзе шыкоўнае праходжанне. Але трэба і адпачываць. Напрыклад, вось зазірнем да Ватафакі, ён там штосьці зноўку глядзіць. Так, рэйд. Дарэчы, у мяне ангельская раскладка, то бок у гульні, калі б яно змянялася ў залежнасці ад таго, што зараз абрана, у гульні б змяніліся вось гэтыя ўсе літары, але яны не змяніліся. Всё, велічэзны дзякуй вам. Гэта прыгоды надоўга. Гульня варыятыўна шыкоўная, велічэзная.
амаль што як сталкер, толькі больш камерная, то бок у нас не велічэзная геаграфічная зона, у нас даволі буйная, але абмежаваная касмічная станцыя, якую цікава даследаваць. Гэта вось тое, што я люблю. А зараз пойдзем адпачываць. Дзякую вам і паляцелі да фотафакі. Дабраноч, сустрэнемся заўтра.